Я Ліна Коўшык і мой шаноўны савядоўца Анатоль Шэрвік. Вот толькі падумай, першая субота гэтага лета. Я ўпэўнены, што нашы гледачы на сёння запланавалі шмат цікавага. Ну, першая субота, як свята ўсё роўна. А вось што падрыхтавалі для вас мы, а тут яшчэ ў Аліны кніжка. Пасхалачка ёсць, больш пра гэта ўжо зараз. Як сустракаюць беларускіх музыкаў у ЗША і як навучыцца граць на гітары ў любым узросце? Запытаем Паўла Трыпуця. Закрываем кнігу, заплюшчваем вочы і змагаемся за чысціню беларускай мовы разам з Віктарам Шукіловічам. Гульня ў камара. У кальмара вы зможаце апынуцца ў ёй насамрэч, але для гэтага трэба выправіцца ў Лондан. Колькі каштуе адпачынак у Беларусі, параўнаем беларускія санаторыі і замежныя курорты. Танная камуналка, пра кошты на газ і ваду паразмаўляем з Вольгай Лойкай. І яшчэ адзін спойлер. Сёння ў нас будзе шмат музыкаў. Пытанечка ў нас будзе таксама да вас адпаведнае. На канцэрт якога музыкі вы хацелі б трапіць? Але называць можна толькі тых музыкаў, якія даюць канцэрты цяпер, ну, то бок, жывых музыкаў. Так як трэба набываць тое, што малююць жывыя мастакі, так і трэба слухаць таксама жывых музыкаў у тым ліку. Анатоль, вось раскажы, а на які бы ты канцэрт хацеў? Я думаў, што я хацеў бы схадзіць на Моцарта, но раз трэба на жывых, хачу праз год схадзіць на Металіку. Акурат яны прыедуць прыблізна на мой дзень народзіну ў Польшу. Дарагія сябры, давайце ў каментарах напішыце нам, падзяліцеся вашымі музычнымі марамі. І штосьці мне здаецца, што, напэўна, нехта з вас напіша крам-бамбулю. Дарэчы, я б таксама напісала. І мы з іхнага кліпу акурат і пачынаем нашу раніцу. Раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё ад цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад, ці залезеш у горы, з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трохі так. Чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. Ні Леніна, ні Леннона, ні Карла Ліннея, хіти чарапахи былі. Чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу милую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Ніхто не чакае, і ты не чакаеш. Теперь разом! Эй! Ты не чакай! Яшчэ раз! Эй! Яшчэ раз! Эй! Эй!
Uno, dos, tres, cuatro, эй, ла-ла-ла-лай. Ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-ла-лай. Ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай. Ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-ла-лай. Ты не чакай, ты не чакай. Ла-ла-ла-лай. Ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-ла-лай. Никто не чакает, и ты не чакай. Никто не чакает, и ты не чакай. Никто не чакает, и ты не чакай. Мушу прызнацца, моя памылка. Гэта, канешне ж, была не крамбамбуля, гэта быў вольскі, але наш сённяшні госць, якога мы вельмі чакаем, проста мае столькі іпастасяў, што сапраўды можна было пераблытаць. Я думаю, што вы гэта мне даруеце, вельмі спадзяюся. Да, адным словам, гэта ўсё-такі былі 3 чарапахі Дакладна. вольскія, да, і вось так атрымалася, што цяпер у нас у студыі адзін з музыкаў гурта. А праз гэтую, без сумневу, легендарную песню мы, ну вот зараз запытаемся напрамую. Сустракайце, гітарыст Павел Трыпаць. Можна даже аплодысменты, правда? Ура! Прывітанне, сябры. Прывітанне, Паш. Паш, у цябе реально вельмі шмат праектаў. Я І лічу. вольскі, і крамбамбуля. Таксама ты распачаў сваю школу Венават, і гульні вакал, на і гітара. гітары, А. і яшчэ і вакалу. Як ты ўсё паспяваеш. І ці сапраўды, каб заставацца ў музыцы, трэба мець аж настолькі праектаў зараз. Скажем так, дзе сапраўдны Павел Трыпаць? У якім праекце? О, добрае пытанне. Ну, сапраўдна, я паўсюль, бо ўсё, я стараюся, ўсё, чым я займаюся шчыра. Гэта мне цікава. І гэтыя школы, якія вось тут былі адчынены, гітарная, вакальная, яны таксама былі зроблены не з такога погляду, там просто фінансавага, напрыклад, бо я, шчыра кажучы, так сабе там нейкі бізнесоўца. Я займаюся сваёй справай, раблю гэта шчыра, люблю музыку, граць на гітары і гэтак далей. Так І беларусы ідуць пець і граць на гітары? Канешне. І калі вы пра школу, то менавіта так пачалося ўсё менавіта з беларусаў. Першыя вучні, якіх я знайшоў яшчэ 3 гады таму, як я адчыніўся, гэта былі беларусы, трошкі украінцы, ну, в асноўным беларусы. Зараз у мяне ўжо дзесьці 50/50, то есть палова палякаў, палова беларусаў, вучняў, вось так. Паша, тут у нас у чаціку пытаюцца, ці ёсць гарадзенцы. Падымем рукі. Сябры, гарадзенцы. асаблівае прывітанне А тут гарадзенцам у гарадзенцы. нашым Да, чаце. асаблівае прывітанне і вянецкім тады. І таксама, але Конечно, землячкі. мы ведаем, што беларусы зараз жывуць паўсюль, і ты вось недавно вярнуўся са свайго Дакладна. турне па Злучаных Штатах Амерыкі, дзе таксама багата сустракаўся з беларусамі, думаю, і з гарадзенцамі таксама, таму што там гарадзенцаў хапае. Што ты там рабіў і як, наколькі файна там было? Вельмі файна. І што я там рабіў? Я паехаў у такі міні-тур, у які мяне запрасілі са сваім праектам Optimist Project, так, са сваёй музыкай, якую я запісваў з рознымі музыкамі ў розныя там гады, пачынаючы з 2015 года. Ёсць альбом, які вы можаце паслухаць на лічбавых пляцоўках Optimist Project, Voices of Reality. Гэта гітарная фьюжн-музыка, інструментальная. Вось. І мне, шчыра кажучы, было таксама, я хваляваўся, думаю, ну, гэта ж не вокальная музыка, дзе барабан б'ёт, артист паёт, да, і там людзі танцуюць. Гэта інструментальная музыка, насколькі яна будзе цікавая. Але ж арганізатары знайшліся, запрасілі і прыйшлі людзі. У мяне была такая мэта не рабіць гэта як проста, ну, канцэрт. Я выйшаў, пайграў, пакланіўся і ішоў. Гэта была больш такая творчая сустрэча. Творчая сустрэча беларусаў. Мне было цікава, як жыве беларуская дыяспара там у Штатах, паразмаўляць, распавядаць свае там гісторыі. Я прывёз шмат цікавых розных гісторыяў там пра свой досвед, пра жыццё беларусаў у Варшаве. І вельмі быў такі сурпрайз, бо
шмат цікавосці. Людзі былі вельмі зацікаўлены, як жывецца тут у Варшаве, як эміграцыя. Шмат было пытанняў вось пра эміграцыю, пра беларускае жыццё ў Варшаве, пра скажем, шоу-біз беларускі ў Варшаве, увогуле пра беларускую культуру, дыяспору ў Еўропе. Бо мы шмат таксама і з Лявонам Вольскім паездзілі па еўрапейскіх гарадах, па розных дыяспорах. Вось. І атрымаўся вельмі цікавы такі канект, такі вельмі утульная такая сустрэча. Яшчэ прыйшлі, у кожным горадзе былі музыкі, якія хацелі разам пайграць, і мы рабілі напрыканцы такі джэм-сэшн. Так, ладно. Такі быў джэм-сэшн з мясцовымі музыкамі, яны некаторыя гралі свой матэрыял, дзесьці мы там некія каверы ігралі, ну то бок гэта было вельмі А цікава. мясцовыя гэта амерыканцы ці мясцовыя? Не, беларусы. Мне вельмі цікава пра канекты, пра музыку і пра цікавасць. Ну і зразумела, што беларусы, беларуская публіка, ну мы як бы сваіх любім, ну тым больш Пашу Трыпуця, Лявона Вольска. А вось замежнікі, ці цікавая ім беларуская музыка? Ці ўдаецца выходзіць з гэтага, ну, скажу так, музычнай бурбалкі беларускай за межы ці ўдаецца выходзіць і ці ўдала гэта? Некалькі гісторый вам распавяду. Вось першае, што было ў Штатах. Першае, меня трошкі ўразіла, што, напрыклад, зараз ці у Бостоне, падаецца, гэта было такое мерапрыемства беларускае, Open Air, прыйшло шмат беларусаў, ну, больш за 100 там чалавек, з дзецьмі, так, сем'і. І заўсёды яны запрашаюць некага госця, да? Вось гэтым госцем у гэты раз быў я. Але ж прыйшоў яшчэ такі ўжо чалавек ва ўзросце і па-ангельску размаўляў там з усімі. Мне сказалі, што гэта амерыканец, Курт, і ён будзе граць на беларускай дудзе. І штосьці спяваць. Я думаю, ну цікава. Я сажуся слухаць, ён грае на беларускай дудзе, а потым на выключна беларускай мове спявае розныя беларускія фальклорныя песні. І потым я з ім пазнаёміўся, ён за мной па-беларуску размаўляў. То есть гэта амерыканец, які вывучыў беларускую мову і размаўляў па-беларуску. Вось гэта для мяне цікава было. Што мяне ўразіла, недавно з'явіўся кліп, які беларус, які жыве ў Шатландыі, запісаў па-ангельску «Не быць скотам». О. І вось я думаю, што мы можам рабіць дзеля таго, каб прасоўваць нашу беларускую культуру у масы, так скажем, каб яна была вядомая не толькі нам, беларусам, бо вядома, што мы все вельмі любім нашых дарагіх музыкаў, артыстаў і гэтак далей. Але я думаю, што важна адкрывацца таксама і для ўсяго свету. Дакладна, я згодны. І вось я лічу, што, напрыклад, некія калабарацыі з музыкамі там, ну, у нашай сітуацыі мясцовымі, з польскімі, гэта таксама вельмі крута. Вось, напрыклад, я такі прыклад прывяду в нашу калабарацыю з Томашам Органкім. Гэта вельмі знакаміты такі польскі артыст рокавы, спявак Томаш Органек, гурт Органек. Мы таксама зрабілі і з Лявонам фіт, я там Томаша запрасіў, ён пагадзіўся. Ён вельмі шануе беларускую музыку і, дарэчы, 3 гады, падаецца, таму я быў на наўпроставым эфіры ў яго, ён вядзе перадачу на радыё 357, хіба што, я ўжо дакладна не памятаю, і «Музыка Органова» называецца. І ён цэлую перадачу зрабіў пра беларускую музыку, пра беларускіх музыкаў. І мы з ім размаўлялі і пра 20-й год, і пра гурт «Ірдарат», і пра музыкаў, якія сядзяць у турме, і увогуле пра рок-музыку, пра фолк-музыку. І ён шмат ставіў гэтай нашай беларускай музыкі. Вось я лічу такія вось сітуацыі вельмі важныя для нашай культуры, вельмі істотныя. І вельмі цікава было, што вось цікавяцца нашай гісторыяй музычнай, нашай культурай і гэтак далей. Мне цікава на твои курсы гітары і вакала, аптымістик гітар-студыя, там аптымістик вакал-студыя, ці прыходзяць іншыя музыкі, ці можна там прыйсці, там, не ведаю, займацца, а там Томаш Органек?
У сэнсе прыходзяць... Ну, ці прыходзяць там яшчэ твае калегі, вось, напрыклад, таксама удзельнічаюць у навучанні тваіх студэнтаў. Увогуле, як праходзіць гэтае навучанне? Окей. У гітарнай, ну, як бы дзве лакацыі. Ёсць гітарная, вакальная, яны знаходзяцца на адной вуліцы. У гітарнай выкладаю я 4 дні на тыдзень, і яшчэ мае сябры, гэта Максім, класны гітарыст, ён іграў у гурце «Зніч», і Сергей Шчурко, ён зараз грае ў гурце «Джей Морс», ну не зараз, заўсёды грае у гурце «Джей Морс». Так, яны таксама мне дапамагаюць, яны выкладаюць некаторыя дні таксама гітару. Яшчэ у вакальнай студыі працуе вельмі класная педагог і вакалістка, моя сяброўка Юлія Марченко. Яна працавала раней з гуртом «Эрдарат». Вось. Гарацей, ёсць у каго вучыцца. Конечно. Але скажы шчыра, Шмат. вось ці мне, напрыклад, не позна было бы ўзяць в рукі гітару і штосьці паспрабаваць? Бо я так думаю, ну што ў мяне ўжо атрымаецца, ведаеш, это ж трэба, напэўна, з дзяцінства, это ж, напэўна, складана. Ці ўсё ж такі варта пераламіцца, і неважна, у якім узросце можна пачаць гуляць, і з чаго пачаць? Конечно. Але можаш, не ведаю, вельмі кароткую параду для таго, каб натхніць нашых гледачоў і глядачак. Неважна, у якім узросце, важна проста мець ад гэтага некі такі кайф, не? І нават вучні, якія прыходзяць да мяне з нуля, хто прыходзіць іграць на гітарах? Гэта чалавек, які любіць музыку, да? Які слухае музыку. І самае першае, аб чым мы размаўляем на першых жа занятках, што ты слухаеш, якая музыка цябе інспіруе, да? Якая музыка цябе падабаецца. І ўжо на другім, на трэцім занятку мы разбіраем уже некую песню, якой чалавек, ну, не ведаю, марыў, слухаў усё жыццё. І гэта вельмі, вельмі так натхняе, не? Гэта вось істотна. І гэта не так складана, як кажется на першы. Я думаю, там яго так бывае. Што ты слухаеш, Крамбамбуль? Ну ладно, з трэцяга раза получыцца. І апошняе пытанне да цябе. Мы сёння пытаем усіх нашых гледачоў, на які канцэрт яны бы хацелі пайсці. А вось на які канцэрт ты бы хацеў пайсці? Я адразу магу сказаць, ужо дакладна праз 1,5 тыдні я еду ў Берлін на канцэрт Лінкін Парк. Мне вельмі падабаецца зараз абнаўлёны гурт з вакалісткай новай Эмілі. І вось еду паслухаць. Дарагія сябры, так што вы таксама пішыце нам, што вы, якія канцэрты марыце, а мы дзякуем нашаму госцю. Паша Трыпаць, музыка, гітарыст, легенда беларускай рок-музыкі. Што ж, тут не будзем сціпламі, правда? А мы да іншай легенды зараз, правда? У нас будзе зараз у эфіры Віктор Шакіловіч. Так. Мова на нова. Калі вас не здзіўляюць і не бянтэжаць фразы кшталту Так, я вельмі люблю шынку. Ох, сёння пагуляў на скрыпцы, аж суседзі прыбеглі. Зачыні рот, а то муха ўляціць. то гэтая граматычная рубрыка дакладна для вас. Выразы кшталту «зачыніць рот» або «вочы», як, уласна кажучы, і «зачыніць кнігу», досыць часта сёння сустракаюцца ў жывым маўленні і ў інтэрнэт-прасторы. Дык што з імі не так? Ды ўсё не так! Бо зачыніць мы можам дом, дзверы, акно, куфар або веснічкі, але ні ў якім разе не вочы, рот або кнігу. Іх мы закрываем. Або пра вочы мы таксама можам сказаць, што мы іх заплюшчваем альбо прымружваем. І наадварот, рот, вочы або кнігу мы адкрываем, вочы яшчэ і расплюшчваем, але ні ў якім разе не адчыняем. Часам людзі стараюцца пазбягаць русізмаў, словаў з расійскай мовы, якія скалечылі нашую мову за савецкім часам. Але не заўсёды такое змаганне за чысціню беларушчыны прыводзіць да чаканых вынікаў. Часам беларускае слова нагадвае расейскае, і людзі шукаюць, чым бы максімальна непадобным яго замяніць. Так мы атрымліваем дзіўныя выразы кшталту «студэнцкі квіток» замест студэнцкага білета, бартавы часопіс замест бартавога журнала, пакой з выглядам на парк замест пакоя з відам на парк, адкаркаваць каробку цукерак замест адкрыць каробку, колер нацыі замест цвет нацыі. Такое няправільнае ўжыванне пашыраецца яшчэ і таму, што людзі занадта давяраюць інтэрнэт-слоўнікам.
Слоўнікі гэта, канешне, вельмі добра, але людзі часамі памыляюцца і выбіраюць з некалькіх варыянтаў няправільны, які ўжываецца ў іншым значэнні. Вось-вось. Адсюль і чуем або чытаем нібыта беларускія, але па сутнасці незразумелыя для носьбіта беларускай мовы выразы. Гуляць на скрыпцы, кахаць дзяцей, перакласці супрацоўніка на іншую пасаду. Бо мы мусім казаць, іграць на скрыпцы, любіць сваіх дзяцей, перавесці супрацоўніка на іншую пасаду. І няма абсалютна нічога страшнага ва ўжыванні словаў іграць, перавесці і любіць, бо яны ўласцівыя нашай мове не менш, чым суседняй. Давайте ж перастанем глядзець на ўласную мову праз прызму расейскай і адмаўляцца ад нашых словаў на карысць сумнеўных канструкцыяў. І не трэба тут вагацца, бо лепш гойдацца ці гушкацца. Вось так вось на арэлях пагойдаўся Віктор Шукіловіч, а мы пагойдаемся ў соцсетках. Андрей, Так. прывітанне. Прывітаннечка. Што там пішуць, што глядзяць, што цікавіць беларусаў? Ты уже там на якія канцэрты? Так, я ось що вам распавяду, што цяпер распавяду вам навіны не толькі беларускія ў тиктоку, але і пра Беларусь, але з замежнага тиктоку. Справа ў тым, што вельмі папулярны тиктокер-мільённік Дрис Кук, які гатуе стравы розных краінаў, ён выбірае краіну, кідае дроцік у мапу і куды трапіў У Беларусь. нацыянальную блюдо той краіны ён і робіць, і гэтым разам ён трапіў у Беларусь і Шкода, выбраў. што не трапіў дроцікам у ведаеце каго. Ён бабку Ну і прыгатаваў бабку, так, бо Можна. беларуская нацыянальная страва. О. Выкарыстаў класічныя прадукты, грудзінку, бульбу, цыбулю, муку, яйкі, сыр і гэтак далей. Гатаваў тиктокер пад песню таксама нібыта нацыянальную кожнай краіны. Гэтым разам у беларускім варыянце гэта быў чамусьці Макс Корж. Ну і нормально, Ну, беларускі нормально. А чахол. давайте паглядзім, як гэта ўсё выглядала. Беларуси, let's go. Бабка. Ну, некананічна. Я думаю, што мы мусім зрабіць майстар-клас Дрису гэта і была- расказаць, як рабіць правільную бабку, бо это ёсць і правільныя дранікі, і неправільныя Мы дранікі. бачылі імправізацыю А на тэму што, бабкі. што было некананічна ў той? Ну, цюртарка бульбы. А першая неправільная цёрка, па-другое, ну хто дае муку? Ну, Вось. так. І не ў чыгуначным гаршочку. І не ў гаршочку, і яшчэ сыр наверх, ну навошта? Мы ж без сыра робім. Так нейкая лазаня выйшла, але я думаю, было смачна. І дзякуй, што прамуеце В беларускую прынцыпе, кухню. молодец. Молодец. Спрабаваў. Дзякуй вам, Спрабаваў, но можна лучше. Так, Короче, ідзем можна далей. лепш. У Беларусі навальнічны фронт прайшоў, і гарады зноў паплылі, зноў МНСнікі адпампоўваюць за жывую ваду сутарэнняў. І вось праз залеў сталі нашы гарады, у тым ліку ў Менску, Корках. Грамадскі транспарт працуе з перабоямі, кіроўцы фіксуюць рэкордныя заторы, даі раіць тым, хто застаўся на аўто ў дождж, сядзець унутры машыны і пажадана нават сігналізацыі ўключанай. Дарэчы, гідрамет кажа, што ізноў сёння аранжавы ўзровень небяспекі. На большай частцы нашай краіны варта чакаць навальніцаў, залеваў, граду і моцнага ветру. Таму, шаноўныя беларусы, калі ласка, будьце уважлівыя. А кажуць, клімат не мяняецца. Вот тебе, пожалуйста. І ў працяг адразу тэмы хочацца распавесці, што беларусы працавітыя людзі і лічаць, што праца мусіць быць зробленая, не гледзячы ні на што, як і мы. Не на што. Кожнага ранку, калі ласка, у эфіры. І вось паглядзім на прадаўца ў Гомлі. Пакуль вакол бушавала непагадзь. Фермер не адчайваўся і працягваў зазываць пакупнікоў. Можа, перамагчы град і лівень у яго не атрымалася, аднак прыцягнуць увагу ў соцсетках да свайго прадукту сябе атрымалася. Давайте паглядзім. Ребята, все нормально. Клубничка 18, 20, 25 рублей. Кому надо срочно клубничка, приходите. Погода отличная, начинается град. Но вы не бойтесь, все хорошо. У нас есть тут навес. Тут полностью сухо, никто не намокнет.
У нас таксама ёсць навес, так што заходите, і нейкую трускавачку мы таксама знойдзем. Хороший чалавек, вясёлы чалавек. Це правда. Андрэй, а на які канцэрты вось хацеў бы патрапіць? Мы сёння запытваемся ў нашай аўдыторыі. Дарэчы, могуць і напісаць адказы ў адрозненне ад цябе пад нашай трансляцыі на Белсаце Лайф, так, і на YouTube Лайф. А вось ты можаш прямо ў эфіры гэтага YouTube Лайфа сказаць. Ну, я б схадзіў, не ведаю на якога артыста, я схадзіў бы, напрыклад, на гурт Бумбокс. Ён часта гастралюе, не часта, але б я туды з радасцю б схадзіў. А так, з тых, каго я абавязкова б хацеў схадзіць, это быў бы беларус па паходжанні Чэслаў Неман, такі спевак. Але яго ж няма, зараз спявае толькі ягоная дачка. Аліна, а ты на які канцэрт хацела б схадзіць? А я, дарэчы, вось на гэтым тыдні іду на канцэрт Сантаны, але вельмі мару пайсці на канцэрт Крамбамбулі, дарэчы. Не прызналася ў гэтым Пашы Трыпуцю, але вельмі люблю. Я думаю, што просто перадумала, або, наоборот, захацела, як яганой бабкай захацела. Ты захацела схадзіць на Крамбамбулю падчас стасунку з Паўлам Трыпуцем. Ад беларускіх навін асацедак мы пераходзім да навінаў з усяго свеце. Заставайцеся з намі і глядзіце. У чаканні трэцяга сезону серыялу «Гульня ў кальмара» яго аматары ў Лондоне могуць самі адчуць сябе ў ролі удзельнікаў спаборніцтва коштам у жыццё. Прастора Squid Game The Experience прапануе камандам справіцца з 5 выпрабаваннямі, натхнёнымі складанымі задачамі, што былі паказаныя ў шоу. Гэта магчымасць паглыбіцца ў свет гульні ў кальмара і пабавіцца гульнямі, якія вы бачылі ў тэлешоу. Гэтым разам, спадзяюся, вы не атрымаеце стрэлу за няправільнае выкананне, а здабудзеце балы ды пазмагаецеся са сваімі сябрамі. Сярод выклікаў гульня чырвонае святло, зялёнае святло. З тою самаю нявінную, на першы погляд, лялькай-забойцай Ён-Хі серыялу. Ёсць і напружаны раунд пад назваю «Шкляны мост», дзе гульцы мусяць успомніць паслядоўнасць 6 квадратаў, скачучы па правільна асветленых клетках. Прэм'ера гульні ў кальмара адбылася ў 2021 годзе, і ён хутка стаў самым папулярным серыялам сервісу Netflix. Серыял увайшоў у гісторыю прэміі Эмі, атрымаўшы першую ў гісторыі ўзнагароду для серыялу не на англійскай мове. Трэці і апошні сезон выйдзе 27 чэрвеня. Прыбярыце ад экранаў жыхароў краінаў, дзе назіраецца дэфіцыт гародніны. У Калумбіі прайшоў 15-й фестываль Гран-Таматына, галоўны атракцыён якога сапраўдны бой таматамі. Асабліва ўражлівых спяшаемся супакоіць. Для бойкі выкарыстоўваюць так званую некандыцыю. Сёння мы адзначаем надзвычайную падзею калумбійскі Гран-Таматына, на які з'язджаюцца сябры і госці як з усёй краіны, так і з-за межаў. Эканоміка рэгіёну Сата-Марчану сканцэнтраваная вакол памідораў. Ад 70 да 80% сем'яў жывуць за кошт памідораў, і гэта ім даніна павагі. На 3 дні баёў, удзельнікамі і сведкамі якіх сёлета сталі каля 20 000 чалавек, сышло каля 45 тонн аўтаматаў. Танцы без межаў, як мінімум узроставых. На Кубе людзі сталага ўзросту знайшлі сябе ў супольных занятках танцамі. На фоне эканамічнага крызісу ў краіне танцы сталі аддушанай для людзей, вымушаных і на пенсіі змагацца за годнае існаванне. Спыніць прагу каля 30 пенсіянераў да вывучэння гарачых і рытмічных рухаў не могуць нават рэгулярныя адключэнні святла ў кубінскай сталіцы Гаванне. Мы прызвычаіліся да адключэння электрычнасці, але гэты танец цудоўны. Мы забываем пра ўсё. Мы ўсе ўзмакрэлі. Вось гэта спосаб павесяліцца. Я ў захапленні. У мяне 4 дзяцей, і ім падабаецца бачыць мяне такой. Цяпер я дасылаю ім відэа, і яны радыя бачыць, што іхная маці ўсё яшчэ танцуе. Паводле статыстыкі, боль за чвэрць насельніцтва Кубы старэйшая за 60 гадоў, што робіць яе самай пажылой краінай у Лацінскай Амерыцы і Карыбскім басейне. Гэта вынік рэзкага зніжэння нараджальнасці і хуткага росту міграцыі апошнім часам.
Пакуль у фінале хакейнага кубку Стэнлі палаюць жарсці паміж Эдмонтон Ойлерс і пантэрамі з Флорыды, амерыканская хакейная ліга правяла яшчэ адзін не менш яскравы двубой. У барацьбе за першы Стэнлі Пап сышліся шчанюкі аднаго з амерыканскіх прытулкаў для сабакаў, якія шукаюць новых гаспадароў. Нягледзячы на нястачу каманднага ўзаемадзеяння, шчанюкі самаадданна атакавалі браму і паказвалі майстэрства валодання цацкамі. За ўсім гэтым з віп-ложы назіралі кацяняты. Трансляцыю сабачай зарубы амерыканскае тэлебачанне будзе паказваць у паўзах хоць і меней відовішнага, але болей папулярнага чалавечага фіналу Кубка Стэнлі. А у нас у студыі разгарэлася гарачая дыскусія, калі вось ёсць гранта Матына, то чым кідаліся бы беларусы, і мы прыйшлі да высновы, што бульбай было бы забалюча, таму трускаўка гэта была бы добрая ідэя і нават трохі эратычна, як мы прызналіся. Вполне сабе. А мне вось такая навіна трапіла. Сервіс Numbeo апублікаваў рэйтынг краінаў паводле коштаў камунальных паслуг. І ведаеце, што атрымалася? Звесткі для гэтага рэйтынгу збіралася цягам апошніх 12 месяцаў, то бок лічбы як бы даволі свежыя. І атрымалася. Падлічылі аплату за электрычнасць, цяпло, ваду і вываз смецця ў кватэры плошчай 85 квадратных метраў. І вось што на выніку Беларусь, ну, как бы, вы разумеете, самая танная камуналка у Европе, у Беларусі. І вось гэтае дасягненне мы абмяркуем з нашай госці, якая ўжо прыйшла да нас у студыю, галоўнай рэдактаркай плану Б, Вольга, вітаю. Привет. Есть чем ганарыцца, что у нас самая танная коммуналка, ці не? Вось давай шчыра скажем. Безусловно, но тут надо сделать несколько оговорок. Да? Все очень хорошо, но надо, учитывая место Беларуси в этом рейтинге, не учитывать все другие рейтинги, где Беларусь тоже, к сожалению, есть. И на опошних местах часто. Естественно. И надо еще не смотреть на соседей наших по этому рейтингу, ну, просто чтобы не огорчаться. Потому что там соседи, где зарплата до $50 не дотягивает, вроде Венесуэлы там, или Кубы, или Ганы, ну, в общем, бедные мы, да. Ну, кстати, при том, что мы такие бедные, в рейтинге квартиры площадью 85 метров, что довольно много на самом деле, на среднюю это все-таки не тянет. Так, значит, что получается не так с этим рейтингом? Ну, на самом деле, с ним может быть все так, хотя цена выходит не очень большая по Беларуси. Ну, зарплата. Конечно, первое, что хочется сделать, это сразу спросить про зарплату, и сразу здесь уже не очень хорошие новости. Да, если от средней белорусской зарплаты, которая сейчас очень высокая, потому что рубль укрепился, и с ним все хорошо, и мы пересчитали заново, и получилось $870, это много. Вот, это прямо на сейчас. Если учесть за год, то было бы меньше. И что мы видим? Если из средней зарплаты поляк заплатит свои $300, то у него останется гораздо больше. Из 2400 он заплатит 300 и останется 200. А у белоруса из 870 он заплатит 50, останется 800. Но есть еще одна плохая новость. Если мы возьмем поляка с минималкой, давайте не будем брать среднего поляка, это буржуй какой-то, мы возьмем поляка с минималкой. Если мы от поляка с минималкой отнимем опять ту же цену квартиры 85 метров, что довольно много для поляка с минималкой, все равно у него останется больше, около $900, да, в свободных ресурсах. Отрывается рано, я рада вообще. Я уже таки думаю, вот как там хорошо у Беларуси живется. Ну и что теперь робить? И чему вось гэтая коммуналка? Ну, я думаю, все равно все мы тешимся, калі за кватэру платим не так шмат, улічваючы, што заробкі ў Беларусі можа не самыя нізкія ў свеце, але ў параўнанні з суседзямі яны все ж таки нашмат ніжэйшыя, як Ольга нам уже рассказала. Да, тут есть один нюанс. Если вы платите какую-то особую цену за что-то, с большой вероятностью все остальные тоже платят какую-то особую цену. Если у вас она особенно маленькая, значит, у кого-то она должна быть особенно большая. Да? Значит, там белорусские предприятия должны получать газ по цене примерно там, с надбавкой 60% к той, за которую Беларусь покупает у «Газпрома». Так «Газпром» его с Ямала в Беларусь доставляет, а «Белтрансгаз», поставляя внутри страны, получает плюс 60%. Опять-таки, чтобы компенсировать в том числе вот эти издержки. Соответственно, промышленность платит за газ, за тепло много и недоплачивает своим сотрудникам. Поэтому вот в этой вечной дискуссии, вот может вы хотите, мы вам полную зарплату заплатим, но и коммуналку полную,
Ну, на самом деле, белорусская коммуналка, она не такая уже не полная. По данным марта за февраль, по-моему, белорусы покрывают 81,5% коммунальных услуг, не доплачивая только за теплоэнергию фактически. Так может уже давайте, давайте на самом деле, мы там экономить Давайте нам начнем. полные зарплаты, и мы будем платить полные коммуналки. Але от, до речі, тут ж гучать уже там якби такі анонси, що, мовляв, з 26-го года беларусы уже все беларусы і все камунальныя тарифы будуць плаціць на 100%. Гэта страшно ці не страшно? І увогуле, что за гэтым стаіць, як ты думаешь? Ну, если уже платим 81,5, то, наверное, это уже не очень страшно. Тем более, если у нас есть достаточно современное жилье, а с годами его становится все больше, то там теплопотери гораздо меньше, люди меньше пользуются отоплением, не отапливают улицу, могут сами регулировать тепло, могут греться другими подручными способами, если хотят сэкономить. Поэтому я не думаю, что это будет настолько болезненно. Сейчас получается, что вам очень выгодно иметь очень дешевую коммуналку в Беларуси, при этом желательно зарабатывать не белорусскую зарплату. Если вы условный айтишник, работающий на Россию, Идеальный вариант. И 85 метров можно иметь и содержать. Ну, на самом деле, вот немножко всех раздражает вот эта цифра. Это большая квартира на самом деле. Подавляющее большинство людей живет в меньших квартирах. А если у вас квартира 85 плюс метров, значит, наверное, вам не очень уже, вы не очень экономите. Вы можете себе дозволить любую комуналку. Вольга, Навіть розкалками кидатися. Вольга, я все розумію. Але електричність дорожає чому? У нас быцем бы АЭС побудовали, и все это чему так дорого с электричностью? Ну, во-первых, это была дорогая АЭС. Нам за кредит еще рассчитываться по ней, и он не настолько дешевый. Ну, а во-вторых, а если можно за это взять столько, почему не взять? Я прям не вижу никаких проблем. Все равно получается, что коммуналка-то дешевая. Ну, тым больш, што Белтрансгаз, як ты кажаш, плюс 60% да цаны Газпрома дабаўляе, так чаму не зрабіць і электрычнасць за АЭС? Ну, якби яна там можа і танная на выхадзе, але прадаваць яе даражэй, нашы ж людзі яшчэ ж не плацяць на 100%. Гэта такая спекулятыўная, мне здаецца, мадэль увогуле. И выбора у вас нет, вы все равно, у вас счетчик и выключатель. Вы же не можете альтернативные какие-то методы использовать. Поэтому так. Вольга, ёсць план, што ў 29-м годзе Беларусі ўсё ж такі мы все будзем плаціць 100% камуналкі. Слушна гэта, не слушна, мы ўжо абмеркавалі, але мы так разумеем, што гэта не будзе надта балюча для ўсіх нас. Што можна зрабіць уже зараз, каб падрыхтавацца да таго, каб вось гэтай 100% не былі ажно такімі ударамі па нашых гаманцах і кішэнях? Ты думаешь, не ўсе жывуць у кватэрах па 85 метров? Ну, думаю, не все. Все-таки некоторые считают, я думаю, что и лічыльнікі, і свет выключаюць. Ці ўжо зараз можна правесці нейкую такую падрыхтовачку? Для начала, безусловно, счетчики на все. Не страшно платить за то, чем ты пользуешься, и контролировать самому это. Потому что больше всего напрягает, когда ты не понимаешь, за что, собственно, платишь. Да, там, за уборку подъезда, которого у тебя никогда не было. За вывоз мусора, который там воняет около подъезда и не чистится, не убирается, а мусоропровод никогда не мыли. Ну, просто потому что забыли, навыки утеряны. Да? Вот у всех есть мусоропровод, а как его моют? Никто не знает, да, вот я кого не спрашивала, никто не видел никогда в жизни, как у них это вот все происходит. Возможно, где-то это есть. Вот. Готовиться, экономить, использовать современные технологии, как на лампочки энергосберегающие перешли, вот экономят. Свет выключаем, воду выключаем, зубы чистим, выключаем воду. То бок, вось гэтыя такі, банальныя парады, яны все реально працуюць. Абсолютно, абсолютно. И именно когда ты платишь полную цену, ты начинаешь экономить и начинаешь ценить вот эту разницу. А вот вельмі часто я чула такое, што кажуць, вот тут в Европе яны нават воду закручиваюць у кране, калі зубы моюць. Але мне падаецца, што гэта абсолютно лагічна. Вода гэта таксама экалогія, правда? Гэта таксама чысціня. Навошта гэту воду сливаць просто так? Мне здаецца, што гэта просто трэба змяніць свой стиль мышления и звычки. Это не та роскошь, которая реально прям составляет ваш комфорт. Да, включить и наслаждаться потоком. Я могу сказать, что у свой час у кватэры замянили вось гэта краны звычныя, такие, которые крутятся, с крутёлками, на так званыя, як яны шалевы, там ці шарнірныя, да, і гэты кран ён дазваляе табе хутка перакрыць ваду, і у мяне з'явілася звычка, там прымаеш душ, там не цякла, просто ўпустую. Пока намыліваешься,
выключу кран. А асабліва, калі 6 дзяцей, то я думаю, што гэта цалкам заўважна. Тым не менш, мы по расходу воды ніколі не былі лідарамі ў нашым доме. Не значит, што мы не мымся, просто мы умеем правильно ёй карыстацца. І заўсёды у нас здзіўляліся там гэтыя людзі, которые правяраюць лічыльнікі. Як это так, вялікая сям'я і такі невялікі параўнальна расход. А Счетчик — это дисциплина на самом деле, и самодисциплина в том числе. А вось мы казалі пра рост коштаў. Ці прагназуеш, Оля, што будзе працягвацца вось гэты рост коштаў? Безусловно, инфляция будет, никуда она не девается, и когда у нас планово заложен рост каждые полгода, вызывает даже вопрос, вы реально как-то контролируете инфляцию, держите цену, если у вас уже заранее планово есть такой заметный рост цен. И главное, непонятно, когда его конец, собственно, случится. Да, вот это, помните, у нас долгие годы была мантра плюс $5. А если доллар там подскочил, а если еще какие-то катаклизмы, или наоборот, инфляция на месте стояла, почему каждый раз плюс 5 до бесконечности? Вот мне казалось, что этот процесс будет продолжаться вечно, да, вот плюс 5. За все свое жыццё я ніколі не памятаю, чтобы цены падали. Вот яны неяк увесь час растуць і растуць. Ну, таму што гэта, як гэта называецца, неад'емная частка нашага жыцця. Усё паляпшаецца, і цэны павінны трошачкі расці, таму што, ну как без гэтага павышаць Это узровень... называется эффектом храповика. Даже когда все причины складываются очень благоприятно для цен, назад они не хотят идти. Просто механика такая. Ну, вось так, да. Ольга, дзякуй вялікі, вельмі цікава мы абмеркавалі все, што тычыцца нашай камуналкі, росту кошту. Так што, шаноўныя сябры, все, што натуральна, яно непазбежна, але тым не менш тое, што ад вас залежыць і закручваць кран, вы можаце. З намі была Ольга Лойка. Рэдактарка выдання «План Б». Ну, а мы развітваемся з Ольгай, але працягнем размову пра грошы. На гэты раз пацікавімся коштамі ў беларускіх санаторыях. Выгаралі на працы, марыце пра паўнавартасны адпачынак, але каб з карысцю для здароўя, тады санаторый ваш ідэальны варыянт. Гэта як адпачынак ды медычны тэхагляд у адным флаконе. Паказваем вам свой топ месцаў для такога адпачынку. Санаторый Пралеска под Менском – ідэальны выбор для тых, хто хоча адпачыць непадалёк ад сталіцы, але з максімальным камфортам. Тут цудоўны ландшафтны парк, басейн з мінеральнаю вадою. Пражыванне адной асобы ў стандартным нумары каштуе 270 рублёў за сотні. Пераносімся ў Нарачанскі край. Гэта беларускі курорт нумар 1. Санаторый Сосны стаіць проста ў сасновым лесе на беразе возера. Тут ёсць магутная база для лячэння дыхальных органаў, сэрца і касцёва-мышачнай сістэмы, заводалячэбніцу і пітное лячэнне мінералкай. За дзень трэба аддаць 240 рублёў. Гарадзенскай вобласці санаторый Радон. Гэта месца славіцца на ўвесь СНД. Тут адзін з найлепшых радонатэрапеўтычных цэнтраў у рэгіёне. Лячэнне спіны, суставаў, скуры і нервовай сістэмы, разынка радону. За 270 рублёў для вас сучасны медцэнтр, спа і бясплатныя азёры. Ну і першае месца на наш сціплы погляд – Белая вежа. Санаторый Мара. Побач сапраўдныя зубры, старажытны лес, чысцюткае паветра. Тут лечаць усё, ад стрававання да сардэчна-сасудзістай сістэмы. За 170 рублёў на сотні, аднамясцовы стандарт, сапраўдны лазневы комплекс і ровары для вандровак па пушчы. У сярэднім 7 дзён такога адпачынку абыдзецца вам у амаль $500. Пры гэтым аўтобусам у Грузію можна з'ездзіць за 350, а самалётам у Турцыю за $750. А што абралі бы вы? Пішыце ў каментарах. Ну, мы тут абмеркавалі з хлопцамі санаторыі, аказалася, што тэма актуальная для нас усіх. Так, да, я б з радасцю наведаў. І я. А які канцэрт наведалі бы вы і марыце наведаць, які канцэрт музыкаў беларускіх ці сусветных? Напішыце ў каментарах. Так, а дарэчы, ўжо Што і пісалі. Ну, па-першае, хочу сказаць, што вітаюць нас з Ізраілю, Магілёва, Заслаўя, Горадні, Харкова. Это толькі тое, што я паспеў. Паўсюль нашы людзі. Геаграфія наша пашыраецца. Бостанцы, далучайцеся. Бостанцы, куда Паша Трыпаць ездзіў. Так, і родная, как это называется, Квебекшчына. Да, і родная Квебекшчына. Так. І Ванкувершчына з Монреальшчынай. Так, ну што, па каментарах, па канцэртах. Пишуць вось нам, што чакаюць калабарацыю з беларускімі музыкамі з Падляшша.
Вось, і, да прыкладу, пытаецца, ці цікава было б нашаму шаноўнаму госцю зрабіць такую калабарацыю. Ну, это, мне падаецца, было б файна. Не паспелі мы задаць гэтае пытанне, але падкажам гэтую ідэю Паўлу, напішам яму, а мы проста запросім яшчэ раз у студыю. А, дарэчы, вось, можа быць, хтосьці праспаў, што на Беласточчыне у нас ёсць шмат гуртаў, якія спяваюць на... Падляшскай гаворцы. Слухайте, якая пишите. больш беларуская. Пишите нашим редакторам, пишите в комментарии, давайте свои контакты, будем запрашаць у эфир. Ну. Так, шановне падляшчане, падляшцы. Шановныя падляшцы, у нас з'явіцца на Белсаце, дарэчы, новая праграма, якая будзе называцца «Падляшскія канікулы», дзе мы дазволім вам паказаць увесь гэты велізарны падляшскі сусвет, які вельмі блізкі да беларускага. Я думаю, што будзе шмат адкрыццяў для вас усіх. А я яшчэ гаварыў з удзельнікам гэтага шоу учора, і мне раскрылі невялічкі сакрэт і падзялюся з вамі. Там таксама будзе ў тым ліку і музыка на падляшскай гаворцы. Песенкі, прымаўкі, будзе шмат цікавага. Але ідзем далей. Значит, у нас што хочуць людзі? Наш дарагі Вожык Патрыёт. Прывітанне яму, як заўсёды. На вялікі канцэрт Наві Бэнд было б выдатна трапіць. А хіба толькі што ён і быў, калі я не памыляюся, зусім нядаўна. Ну, мабыць, не все могуць трапіць, хто ў Беларусі канцэрт, бо ўсё ў Варшаве, але мы разумеем, што музыка нас усіх наткняе, і вот сёння, дарэчы, я таксама раніцу пад Эмі Вайнхаус ехала на працу, каб прачнуцца. А вот што да Наві Бэнд, то я гартаеш стужку сацыяльных сетак, і шмат там людзей было, і там была неверагодная колькасць людзей і неверагодная колькасць сторіс. Это ребята вельмі далі моцны канцэрт. Кажуць, атмасферна было вельмі, таму што, ну, вось, была сапраўдная атмасфера любві. Чаму столькі людзей прыйшло і было так файна, бо яны прарэкламаваліся, прыйшлі да нас у раніцы, праспявалі. Дакладна. Вось вам лайфхак, шановныя музыкі. Прыходзьце са сваімі прэм'ерамі вось у раніцу з Белсатам, і будзе вам шчасце, конечно. Вось у нас хочуць схадзіць на канцэрт Лібоніка, вельмі моцна. Лібонік, дарэчы, хіба не хутка прыязджае з канцэртам па Польшчы, я могу памыляцца, але ёсць, так. І таксама ён рыхтуе, я ведаю, новы кліп. Так што будьце ў чаканні. А я нават ведаю, што мы ўжо пабывалі на здымках гэтага кліпу і на Белсаце. Дакладна вам пакажам штосьці трошачкі. Вот так добра ведаць больш, чым звычайныя людзі. Але ўсім, што мы ведаем, мы з задавальненнем з вамі дзелімся. Так, вось што яшчэ з намі дзеліцца. Ну, это такі жарт, але мушу прачытаць, прабачце за палітыку. Хацелася б тусануць на памінках адной асобы. І лайнап там не так важны, галоўнае паболей баянаў. А ведаеце, у меня якая ёсць мара? У меня ёсць мара пра канцэрт перамогі. Такі вялікі канцэрт на плошчы Незалежнасці з усімі нашымі цудоўнымі артыстамі і музыкамі. Это было б вельмі файна, такі канцэрт. Хорошая мара ў цябе. Хорошая мара, я згодная. Там нават можна і прапанаваць кагосьці, хто можа правесці. Я ведаю парачку такіх чалавек, хто б мог бы правесці такі вялікі. Сёння іх няма ў гэтай студыі, але, напэўна, мы іх запросім. А пачаць можна з турніра па кіданню аднаго клубніцамі. Это было б файна. Я вось неяк прапусціў, Вожык Патрыёт дапісаў, а я не прачытаў. Як я так мог зрабіць? Яшчэ было б крута Продиджи на славянскі базар. Але это добра кантактуе з нашай в працяг нашай размовы. Продиджи, это было б файна. На славянскім-то базары. Яшчэ нашы гледачы, ведаеце што, зачапіліся за відэа, дзе на НХЛ, на хакейнай пляцоўцы бегалі пёсікі, сабачкі, так. І вось пішуць нам праз такія прыклады. Дынама Менск пачне у паузах трансляваць Шпіца. Ну, чаму не? Замест зубра. Я думаю, што Шпіц ні ў чым не вінаваты. Яму проста не пашчасціла. Хорошая парода, беленькі, хороший, рыженькі, тоже хороший. Так, і пішуць, што ў Шпіца таго назіраецца атлушчэнне, як у гаспадара, і ён футбол, можа быць, не зможа, але тут гаворка пра хакей, ну, нічога страшнага. Вось, карацей, такія каментары, вось такія канцэрты. Але пра канцэрты замала, таму яшчэ пішыце, калі ласка, мы яшчэ будзем сачыць. Я абяцаю, што я вам буду адпісваць. Да. Пакуль вы пішаце, марыце пра улюбёных выканаўцаў, мы паслухаем тых, на чый канцэрт дакладна з задавальненнем схадзілі б. Большинство людей плывут по течению, день за днем, играя свои маленькие роли в эпизодах. Радуются редким вспышкам счастья, подаренным им судьбой. По сравнению с ними меня
мне досталась роль рядом с тобой. Пусть даже это роль второго плана. Но как я играла эту роль. Стояла с тобой на сцене, падала и вставала, но это была лишь роль второго плана. Стояла с тобой на сцене, рядом и до финала. Это была лишь роль второго плана. Это была лишь роль второго плана. Со временем я научилась сдерживать слезы. Со временем я научилась это ценить. Но я все так же мечтаю о главной роли. Мечтаю сыграть ее с тобой. Но все, что у меня осталось, это воспоминания. А не мой приз за лучшую женскую роль. Пусть даже это роль второго плана. Но как я играла эту главную роль в моей жизни. Где я стояла с тобой на сцене, падала и вставала, но это была лишь роль второго плана. Стояла с тобой на сцене, рядом и до финала. Это была лишь роль второго плана. Это была лишь роль второго плана. Стояла с тобой на сцене, падала и вставала, но это была лишь роль. Стояла с тобой на сцене, рядом и до финала. Это была лишь роль второго плана. Это была лишь роль второго плана. І гэта дакладна не была роль другога плану. Дзякуй Мані Шуркуновай за цудоўны вайб. І пішуць нашыя гледачы ў каментарах, што яна сапраўды мае свой шарм. Цалкам згодная. А мы вітаем усіх, хто да нас толькі далучыўся, і тых, хто застаецца з намі. Гэта раніца з Белсатам у студыі. Мы я, Ліна Коўшык і Анатоль Шырвель. Мы працягваем наш ранішні марафон пазітыву і давайце паглядзім, што чакае нас далей. Сармацкая культура і рэсайклінг пра ранняе барока на Беларусі раскажа Кацярына Ваданосава. Любоў ва ўмовах турбулентнасці. Пагаворым пра кнігу педагога і пісьменніка Дзімы Зіцера. Беларускія музыкі, якія стануць мега-зоркай, паслухаем, за чыёй кар'ерай варта сачыць. Масоны з Вільні, як таемны ордэн уплываў на беларускую незалежнасць, раскажа Цімох Акудовіч. І, конечно ж, нагадаю, што пра музыку нашае сённяшняе пытанне, і гучыць яно так, на які канцэрт вы бы марылі трапіць. Мы вельмі чакаем вашых адказаў. Да, таму пішыце іх пад нашай трансляцыі на Ютьюбе, але, зразумела, памятайце пра сваю бяспеку. Прыдумайце які-небудзь сабе прыгожы нік і проста карыстайцеся ім. А я ведаю, такіх людзей у нас досыць шмат у чаце, і мы вам зараз прапануем чарговую порцыю цудоўнай ранішняй музыкі. Глядзім разам і танчым.
думками вертали и повторяли знов и знов, обдымали моры червоные, я кровь, я кровь. Все так отдать, молчать до болю у очах. Отчай, губляй, наш час останется тревать. Вырванное сердце полететь попел поветри. Все так отдать, чакать, як першую любовь. Думками вертали и повторяли знов и знов, обдымали моры червоные, я кровь, думками вертали и повторяли знов и знов, обдымали моры червоные, я кровь, я А мы не толькі марым, а мары рэалізуем, і то, што нам падабаецца, мы адразу хапаем і самае лепшае запрашаем да нас у студыю. А вельмі любім аўтараў новых кніг і любім з вами вам прапаноўваць, расказваць пра тое, што сапраўды варта пачытаць. І таму з вялікім задавальненнем я прадстаўляю нашу госцю, журналістку Надзю Белахвосцік. Прывітанне, Надзея. Добрый день. Запрасілі мы Надзею да нас, таму што яна саўтарка вельмі цікавай, карыснай кнігі, якая не так давно была выдадзена ў Рызе і ў Кіеве. Гаворка пра кнігу «Любоў ва ўмовах турбулентнасці». Яна выдадзена па-расейску і па-ўкраінску. Напісаў яе вядомы педагог, блогер Дзіма Зіцер. Ну і Надзя наша, яна саўтарка, правильно? Так. Так, я лічу, што несправядліва, што цябе няма на вокладцы, але тым не менш мы ведаем пра велізарную твою ролю ў гэтай кнізе. Але давайте перадусім дадзім... Надзя нема на вокладцы, зато яна ёсць у эфіры Белсат. Але наша размова сёння не зусім звычайная. Самого Дзіму мы не змаглі запрасіць, прыцягнуць да нас, прывесці ў студыю. У жывую, але у нас атрымалася з ім пагутарыць, задаць некалькі пытанняў, і таму мы яго запытаем, чаму гэта менавіта саму любоў ён вынес у загаловак, бо гэта кніжка даволі цяжкая ў гэтай складанай часы, якія з вами мы жывем. Давайте паслухаем ягоны адказ і вернемся да размовы ў нашай студыі. Это единственный инструмент, который может удержать нас на плаву, на самом деле. Вот все встречи, которые у меня были, все разговоры, которые были у нас с Надей Белохвостик, все мои выступления в Украине и не в Украине, когда ко мне обращались разные люди, все вопросы, связанные с тем, что происходит в последние 3 года и 3 месяца, так или иначе связаны с любовью. Они, с одной стороны,
формулируются таким образом, как сохранить отношения, как сохранить друг друга и как сохранить себя, а с другой стороны, любовь в самом практическом смысле этого слова, вот это важно, в самом практическом, не в общем. Это лекарство и инструмент от очень-очень многих ситуаций, когда мы действительно понимаем, что такое любить на практике, что такое беречь того человека, который находится рядом со мной, каким образом проявлять вот эти самые чувства. Знаете, очень часто мы говорим вообще «я тебя люблю», а дальше следующий шаг не делаем, дальше не задумываемся над тем, а что вообще это значит, что такое любить. Любить – это бесконечно человека, не знаю, шпынять, извините за выражение, воспитывать и портить ему таким образом жизнь. И себе, кстати, заодно. Или это что-то другое. Поэтому, в общем, это самое главное слово. Надя, а як бы ты отказала, вось пра што гэта кніга? Ну, Дзіма ўсё адказаў, насамрэч, гэта пра любоў сапраўды, гэта пра свабоду, гэта пра нашыя стасункі. Гэта не пра вайну кніжка, канешне. Яна пра тое, як нам спрабаваць выжыць у гэтай жудасныя часы і як дапамагчы нашым дзецям у гэтыя часы не проста выжыць, а жыць, развівацца і марыць і глядзець у будучыню. Надя, вось у мяне кніжка на расійскай мове, у цябе кніжка па-украінску, ты беларуска, Дзіма яшчэ іншых крывёў. Як здарыўся гэты нечаканы мэч? Як ты трапіла ў гэты праект? Чаму здарыўся гэты ваш дыялог фактычна з Дзімам? Так, уся кніжка – гэта наша размова. І гэта ўжо другая наша кніга. Мы пазнаёміліся ў 17-м году і напісалі кніжку, яна не звязаная ні з якімі палітычнымі падзеямі. Яна называецца «Незачем ідці в школу». І яна таксама пабудавана як дыялог, як наша размова. І тады мы, я спадзяюся, што Дзіма быў задаволены нашым супрацоўніцтвам, і он проста запрасіў мяне, гэта было вот рок таму. Так, он мяне запрасіў і казаў, што давай паспрабуем яшчэ раз. Нешта ў яго былі ўжо нейкі план, нейкія намёткі, але мы разам вельмі шмат якія рэчы скарэктавалі. І менавіта тое, што тычыцца беларусаў, беларускай тэмы, тут ёсць. А вось што цябе ўразіла больш за ўсё падчас працы над гэтай кнігай? Я не ведаю, можа быць, нейкая парада, нейкае ўражанне, увогуле, што стала новым менавіта вось для цябе, для журналісткі, для аўтара? Тое, як, па-першае, тое вельмі практычныя парады, яны карысныя там, у першую чаргу там, для украінскіх бацькоў і беларускіх таксама. Гэта калі вы вымушаны пакінуць свой край, непажадана, не па вашай волі. Вы выязджаеце, вы забіраеце сваіх дзяцей, як будаваць новае жыццё на новым месцы. І якія памылкі могуць... Памылкі гэта так вельмі умоўна, так, бо мы іх робім не асэнсоўваючы, так? Але што можа дапамагчы... І у меня была одна рэч такая, калі ён сказаў, што трэба пушчаць карані. Я яго запытала, як адразу? Як гэта рабіць? Адразу? Мы толькі прыехалі, мы же вернемся, і украінцы вернуцца, і мы вернемся. Я говорю, як пускаць карані? Он говорит, дзіця не можа чакаць. Дзіця не можа чакаць, калі нешта зменіцца, калі скончыцца вайна, калі скончыцца рэпрэсіі, дзіця павінна жыць тут, зараз, развівацца, кахаць, новыя веды, новыя нейкія свае таленты рэалізоўваць. Можа быць, гэта зусім іншае, не тое, што было ў яго на радзіме. Новыя традыцыі ствараць нейкія. Дарэчы, была магчымасць паглядзець гэта інтэрв'ю. Мяне, як бацьку, больш за ўсё ўразіла у выказванні Дзімы Зіцера, калі ён казаў, рассказываю, кому больше тяжко, детям ці дорослым. Давайте послухаем гэты отрывочек, и потом вернемся в новую студию. Дети очень-очень берегут родителей. И чаще всего дети берегут родителей больше, чем взрослые берегут детей.
Потому что довольно часто взрослые говорят, ну ладно, ну какие у него там переживания? Ну что действительно? Ну он там, не знаю, кошку оставил, да? Ну обидно, ну тяжело. Но с другой стороны, еще раз, вся его жизнь – это школа, двор, я не знаю, видео и так далее, и так далее. Это вообще не так. Особенно, если это накладывается на переходный возраст, так называемый, когда вообще очень тяжело жить, и когда вообще я мир заново открываю, как будто. Это совсем трудно. Но в любом случае, очень часто дети не жалуются родителям на то, что им трудно. Потому что они мыслят примерно так. Мои мама и папа, им и так очень и очень тяжело. Но что я им еще буду добавлять? И тогда им приходится оставаться один на один с этой проблемой. Вот один на один с бедой есть такая глава в книге. Если дома не принято разговаривать, вот если мама с папой не делятся друг с другом своим настроением и тому, как им трудно, и тому, как им бывает тяжело, то и дети ни за что не будут делиться этим со взрослыми. Потому что у нас дома так не принято. И тогда получается, что человек должен справляться с этим один. Представляете себе, если этому человеку 10 лет, у него еще нет, и у взрослых-то не всегда есть инструменты для того, чтобы с этим справиться. А у человека 10 лет этих инструментов намного меньше. И поэтому ему очень-очень трудно, и он не знает, что с этим сделать. Он не понимает, каким образом это можно изменить. И тогда начинаются, в общем, всякие довольно тяжелые вещи, довольно серьезные проблемы. И у родителей тоже, между прочим, с детьми тогда бывает довольно много проблем. Потому что изменить это человек не может, проанализировать это человек не всегда может, особенно если он маленький. И тогда это начинает выражаться в том, как он себя подает другим, и как он к другим относится, и с другими взаимодействует и так далее. Сапраўды так, мне здаецца, што зараз мы жывем у такую эру, такі час больш асазнанага бацькоўства. Калі вось нас выхоўвалі нашы бацькі, гэта быў такі самапас. Ну, мы вас нарадзілі, а ўжо далей вы неяк самі. А мы, як бацькі, замарочваемся, як тут выхоўваць, як дапамагчы. Часам гэта такі оверклопат, такая гіперапека так званая. Вось, але калі мы вяртаемся да гэтай кніжкі і да вось гэтага досведу эміграцыі, мы разумеем, што мы яшчэ таксама больш як бы трохі можам замыкацца таксама на нашых дзецях. І мне падаецца, што акурат падлеткавы ўзрост, ён найбольш уразлівы, што малыя дзеці, яны адаптуюцца вельмі хутка да зменаў, а вось падлеткі, калі іх вырываюць з натуральнага асяроддзя і вось так перасаджваюць кудысьці, для іх пусціць вось гэтыя карані, пра які ты казала, нашмат цяжэй. Вось які твой досвед і што ты для сябе з гэтай кнігі, альбо можам падзяліцца нейкімі лайфхакамі для бацькоў? Ну, там, напрыклад, вельмі дакладна апісана, як, напрыклад, вы пераехалі там, ну, з Мінску, з Адесы, з якога іншага горада, і вы хочаце захаваць тое жыццё, якое было ў вашага дзіцяці там. І вам здаецца, што гэта самы правільны шлях, каб нічога ў яго жыцці не змянілася. Так? Там он займаўся музыкай, хадзіў на волейбол, і вот мы зробім тое самае, мы ў Варшаве знойдзем яму і волейбол, і музыку, і тое. І бацькі не даюць нават уздыхнуць такому, ну, падлетку, а ў яго змянілася ўсё, у яго змяніліся нават пахі, смакі, новае асяроддзе, і можа ўжо не будзе гэтай музыкі, і не будзе гэтага волейбола, і можа яму варта даць час і адразу не ісці ў школу. Таксама на такую адаптацыю. Дзіма гэта называе ствараць новую рутыну, якая вельмі важная, але она будзе іная, іншая, не такая, як была там. І гэта трэба ўсвядоміць і насамрэч спакойна да гэтага ставіцца. Дзіма заўсёды кажа, што спакойна, у яго праграма «Любіць нельзя воспитывать». Вот яна пра гэта. Перадусім трэба кахаць, я так разумею. Але мы ведаем, што дзеці зараз яны вельмі адкрытыя. І агулам дзеці вельмі шчырыя. І часта задаюць нам такія пытанні, на якія вельмі цяжка знайсці адказы. І, дарэчы, вось Дзіму, як эксперту ў выхаванні, мы запыталі пра то, як адказваць дзецям на непрыемныя пытанні. Давайте паслухаем і вернемся да размовы з студыі.
Надо говорить правду. Это вообще очень-очень важно в отношениях говорить правду. И если мы не знаем, вот как вы говорите, ответа на этот вопрос, нужно говорить «я не знаю» и не бросать на этом разговор, а объяснять и разговаривать. И, может быть, слушайте, может, иногда бывает, что нужно вместе поплакать, когда мы чувствуем, что у нас, знаете, комок в горле и так далее. Потому что наши дети – это часть семьи, это не отдельная какая-то категория. Это же часть нас. И когда они в поисках ответов приходят к нам, самое плохое, что мы можем сделать, это дать им ложную надежду или вообще обмануть. Это прям нехорошо. Я вот слухаю Диму и одразу вспоминаю те пытанне, которое мне мае дзеці задаюць, і ўвогуле падумаў для сябе, што абавязкова набуду гэту кніжку і пачытаю, таму што нават дасведчаным бацькам, я думаю, што трэба аднаўляць простую рэч, як правільна, ну, як зразумела для дзяцей выказваць да іх сваю любоў. Для тых свядомых бацькоў вельмі рэкамендуем кніжку «Любоў у часах турбулентнасці», тым больш, што да яе напісання далучылася беларуская журналістка Надзея Белахвосцік. Надзя, дзякуй вялікі, што завітала да нас у студыі. Так, і Дзіцеру мы, конечно, таксама удзячныя за тое, што ён прыйшоў да нас хаця б вось такім чынам у выглядзе запісу, але прынёс класныя, цікавыя, карысныя ідэі, і я сапраўды аб многім задумаўся, думаю, што сёння прыйду дамоў, размаўляю са сваімі дзецьмі абавязкова на важныя для іх рэчы. Ну, а мы пераходзім да ніткі зоркі, якая трымае нас на сувязі з нашай мінуўшчынай. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра жорны на шыі, пра метал пад карункамі, пагаворым пра тое, пра што людзі маўчалі цягам многіх стагоддзяў. Я раскажу вам пра сармацкую культуру і бялізну шляхты эпохі ранняга барока. Сармацкая культура, раннебарочная шляхта. Згадзіцеся, у гэтых выразах ёсць штосьці незразумелае, грувасткае. Чаму шляхта? Чаму сарматы? Здаецца, сарматы – гэта такое племя, якое на пачатку нашай эры скакала на конях дзесьці ў стэпах пры Чарнамор'і. Я пачну са шляхты. Увогуле, гэты тэрмін прыйшоў з нямецчыны і абазначае род, паходжанне, парода. У другой палове 17 стагоддзя шляхта складала да 10% насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Это велізарная лічба, асабліва калі ўлічваць, што шляхта – гэта вышэйшае, прывілеяванае саслоўе. А сармацкая культура – гэта такі міф, які ўзнік на глебе захаплення рэнесансам і старажытнасцю. Сарматамі шляхта называла саму сябе, і гэта стварыла цэлую ідэалогію, якая падкрэслівалася ва ўсім – у адзенні, у паводзінах, у этычным кодэксе. Як выглядаў шаноўны сармат, калі аказваўся ў прыватнай атмасферы? А як выглядала пані шляхцянка, калі яе не бачылі лішнія вочы? Давайце паглядзім. Гэта цікава. У крыніцах 16-17 стагоддзя ніжняя бялізна шляхты называлася шатай і сподняй. Але, шчыра кажучы, гаварыць пра яе было не прынята. Ну што ўжо казаць, нават зараз, у 21 стагоддзі ў некаторых цемрашальных колах не прынята казаць пра споднюю бялізну. Гэта неяк балансаваць на мяжы прыстойнасці. А што ўжо казаць пра тыя часы, калі шляхціч за ўсё сваё жыццё мог ні разу не ўбачыць сваю жонку аголенай пры дзённым святле. Справа сучасных даследчыкаў абцяжарваецца яшчэ і тым, што да нашых часоў дайшло вельмі мала кашуль. І гэтаму ёсць простае тлумачэнне. Напрыклад, шляхціч
Калі ягоная кашуля зношвалася, мог аддаць яе свайму служэнцу, той сваёй жонцы. Яна магла перашыць яе сваім дзецям, а потым з рызманоў зрабіць корпі, аналагі сучасных бінтоў. Канешне, гэты барочны рэсайклінг, гэта вельмі добра і эканамічна, але справа даследчыкаў ад гэтага вельмі пакутуе. Цалкам гісторыю пра сармацкую барочную Беларусь вы можете паглядзець на YouTube-канале Белсат History. Запрашаем. А побач з намі ўжо Андрэй. Вітаю вас, сябры. І я вам зараз распавяду, куды варта адправіцца не толькі на гэтых выходных, але і агулам цягам бліжэйшых тыдняў і нават усяго лета. Гэтак цяпер лета нарэшце наступіла, тэмпература збольшага ўжо дазваляе расслабіцца і дзесьці паляжаць. Так вось, у сталіцы, да прыкладу, выбралі самыя камфортныя і бяспечныя месцы для адпачынку ля вады. Не такі шмат іх у Менску, але ўсё-ткі праверылі 23 пляжы, якія ёсць у сталіцы, і толькі 3 з іх атрымалі найвышэйшую адзнаку. Пры адзнацы адмыслоўцы глядзелі, наколькі зручна і бяспечна там адпачываць. Ці ёсць дзіцячыя зоны з агароджамі, гульнявыя, спартовыя пляцоўкі, месца для пікніков і там всякага такое. Там, дзе можна нешта сабе набыць, і не толькі ў выходныя, але і ў будні. І лепшыя зоны вось гэтай адпачынку па выніках агляду гэта на вадасховішчы Дразды, 5-й пляж, і таксама Заслаўскае вадасховішча, 6-й і 9-й пляж. Гэта тое самае вядомае Менскае море. Калі ласка, паважаныя менчукі, калі будзе час вольны, калі ласка, прыязджайце на Менскае море. А і вы ведаеце куды? Просто пляж быў адным з маіх самых любімых і застаецца. Так. Ну, а Дразды не ведаю. Ці наважылася, там ёсць, відаць, свае драздуны. Калі глянуць на мапу, то ёсць вялікае Менскае море, і пад ім невялічкія Дразды, і там на адным пляжыку можна таксама адпачыць. Працягваем, троху акультурымся і дадзімся ў гісторыю. Гэтак у Дудутках зноў пройдзе фестываль «Наш Грунвальд». Сёлета фанатаў з гэтых сярэднявечных бітваў клічуць у Дудуткі 19-20 ліпеня, зусім хутка. Там заяўленая рэканструкцыя знакамітай бітвы 1410 года. У ёй можна прыняць удзел разам з сотнямі пешых рыцараў. Там будзе цяжка ўзброеная конніца, артылерія, спаборніцтвы плануюцца ўсякія розныя. І першыя паядынкі ў фармаце шчыт-меч і турнір алебардыстаў, і нават латны турнір па правілах 15-го стагоддзя. Карацей, всякія вот эти суперскія рыцарскія рэчы, да. Там атрады пойдуць штурмам на замак, пазмагаюцца там на мосце і пакажуць яшчэ шмат чаго цікавага. Скідваюць адно аднаго ўрвы. Паскідваюць адно аднаго ўрвы, но не ведаю, прынамсі паглядзець на это все я ні разу не бачыў і з радасцю бы паглядзеў. А яшчэ, я думаю, напэўна, можна будзе патанчыць звычайна на гэтых рыцарскіх турнірах, можна давучыцца сярэднявечным танцам. І, да рэчы, завітаць на канцэрт, пакуль невядома, хто там будзе, так? Вось, там абавязкова будзе канцэрт, пакуль трымаюць гэта ў сакрэт, але ж гэта штосьці будзе фолк, нейкі рок-калектывы, будзе, спадзяюся, вельмі цікава. Абавязкова наведайце, трэба набываць квіткі зараней, таму што не ведаю чаму, я не вялікі улюбёнец гэтага ўсяго, але квіткі разлятаюцца як піражкі. Ну, просто таму, што людзі гэта любяць, і гэта сапраўды цікава і відовішчна, і вельмі добрая ідэя для таго, каб разам з сябе правесці выходныя. А яшчэ там жа можна нарабіць вельмі вялікую колькасць фотачак, калі трэба будзе. Інстаграмчик ваш зажыве, вот так узляціць адразу. Так, будзеце рыцарем, і можна там скарыць нейкую даму, напэўна, так што, калі ласка. Але ідзем далей. Перамяшчаецца ў Віцебшчыну. Навошта мы туды перамяшчаемся? Бо нічога мілей за гэта вы сёння ўжо больш не ўбачыце. Там кіроўцу Віцебску проста на дарозе заўважылі маленькага хлопчыка, які быў апрануты ў форму ДПСніка. Хлопцу Роману 7 гадоў, і ён сапраўды марыць стаць супрацоўнікам ДАІ. Жаданне ў яго настолькі вялікае, што няма сіл дачакацца, калі пасталее, таму хлопчык ужо кантралюе парадак на дарогах. Яго заўважылі даішнікі і далі нават адзін дзень папрацаваць разам з ім. Давайте паглядзім, як это выглядала. Кароткае відэа. Здравствуйте. Работаешь? Молодец. Патрулируешь деревню? Ну так никто не обижает? Все понятно. Водитель, дайте файл движения. Вось, правил дорожного движения соблюдать просить хлопчик. Як называется, дядя Степа так само не нараджаліся высоченными гаишниками. Ну, хай хлопчик яшчэ падумае, няхай добра вучыцца ў школцы. Можа, добра вучыцца і сапраўды выбере годны шлях у будучыню. А яшчэ добра адправіцца некуды на прыроду на выходныя, там у каго надвор'е добрае, але трэба быць уважлівым, таму што бачылі тыднем недзе ля горадняй медведзя, таму асцярожна, таму што дзікія жывёліны даволі часта сустракаюцца ў нашых лясах.
Вось для такіх выпадкаў у нас ёсць парады, што рабіць, калі сустрэнеш небяспечную жывёліну. І ад такіх істотаў трэба засцерагацца. Улетку, калі горад ператвараецца ў распаленую брукаваную патэльню, прагулянка па лесе як глыток халадку і спакою. Цені прахалода, дрэвы ствараюць натуральны кандыцыянер, у лесе заўсёды на некалькі градусаў халадней. Смагана свежае паветра, лес насычаны кіслародам, які чысціць лёгкія і ўмацоўвае імунітэт. Цішыня і спакой замест шуму машынаў, шоргат лісця, спеў птушак і лёгкі вецер. Гэта амаль як медытацыя, але без падручнікаў. Натхненне і прыгажосць, сонечныя прамяні, што прабіваюцца праз кроны, пах смалы, кветкі, матылькі ў лесе лета не стамляе, а зачароўвае. Аднак трэба памятаць, што ў лес мы прыходзім у госці, а там ёсць свае гаспадары. Апошнім часам сацыяльныя сеткі беларусаў поўныя гісторыяў пра сустрэчы з дзікімі жывёлінамі не толькі на прыродзе, але і нават у горадзе. Вось, напрыклад, у Бягомлі ўначы па горадзе бегаў мядзведзь. Сустрэча з ім лічыцца адной з самых складаных сітуацыяў праз непрадказальныя паводзіны гэтага буйнога звера. А вось у Лідзе ліса жыве з лісянятамі проста пад вокнамі шматпавярховікаў. Папулярнымі героямі тыктоку сталіся таксама і ласі. Таксама ў нашых шыротах лёгка можна напаткаць дзікоў, ваўкоў, змеяў, казуляў і аленяў. У Міністэрстве прыроды заклікаюць беларусаў праяўляць асцярожнасць і прытрымлівацца простых правілаў, каб захаваць першародную прыгажосць прыроды для будучых пакаленняў. Ратавальнікі ж у выпадку сустрэчы з дзікаю жывёлаю раяць не рабіць ніякіх дзеянняў для яе адлову, паводзіць сябе спакойна, не праяўляць агрэсіі, не рабіць рэзкіх рухаў, не ўцякаць, а спакойна адысці на бяспечную адлегласць. Калі магчыма, варта прытуліцца спінаю да дрэва ці сцяны, зайсці ў дом і не пакідаць яго да знікнення небяспекі. А галоўнае памятаць, сустрэча з дзікаю жывёлаю можа быць не толькі прыемнай, але і небяспечнай. Дарагія сябры, спадзяемся, што вашы шпацыры па лесе будуць бяспечнымі, напэўна, бяспечна ў нашай студыі. І вось мы сёння вас пытаем, на якія канцэрты вы бы марылі схадзіць. Я ніколі не марыла, але сёння да нас прыйшла гурт «Прыпяць». І я думаю, што калі мы пазнаёмім нашых гледачоў з вашай творчасцю, то на вашы канцэрты будзе завітваць яшчэ больш людзей. І вось з намі Казімір Палтава, Тимофей Басмач, якога мы ведаем таксама па гурце «Петля прыстрасці», і Дзяніс Тарасенко, конечно ж, з РСП таксама. Супер, просто. Хлопцы, вітаем вас у нашай студыі. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Скажу шчыра, што вы маё музычнае адкрыццё. І сёння я ўпершыню з раніцы, калі малявалася, паслухала ваш трэк і вельмі так як бы прыемна ўразілася і натхнілася. Але вось назва вашага гурта, яна такая досыць, можна зброшная сказаць. Хто прыдумаў? Раскажыце, і які сэнс Прыпяці у музыцы? Сэнс у тым, што это алегорыя. Ну, па-першае, Прыпяць гэта для нас як мёртвы горад, вымушана пакінуты ў 86-м годзе. Гэта была сітуацыя, калі мары людзей, іх любоў, іх сітуацыя жыццёвая у едны момант папросту пераўтварылася ў пыл. Яны вымушаны былі з'ехаць. Это вельмі падобна на наш лёс, на лёс беларусаў, тых, которые зараз жывуць тут. Это па-першае. Па-другое, Прыпяць гэта рэчка, і менавіта для мяне гэта адно з самых найлепшых мест на зямлі. Тебе хочацца туды павернуцца, але ты не можаш. Гэта аб гэтым. Але ў вашым гурце таксама гэта такая трохі сямейная справа, бацька і сын. Як з татай працуецца разам? Вельмі нават добра. У сэнсе музычным як бы мы заўсёды дасягаем нейкіх кампрамісаў. Ну, то бок, канешне, што здараюцца такія сітуацыі, дзе мы, напрыклад, не да канца згодныя наконт пэўнага моманту песні, альбо нейкія тэкставыя папраўкі, напрыклад, хтосьці хоча ўнесці. Ну, і мы проста як бы абмяркоўваем і ў выніку адсейваем нешта такое найлепшае на наш погляд, што найбольш пасуе, як бы. Денис, першы ваш сінгл «Медыкамент». Ён такі шчыры, але таксама і балючы ў пэўным сэнсе. Адкуль вось гэты настрой, гэтай песні, што ён для вас асабіста азначае? Гэта тое, што хвалюе, тое, што адгукаецца ўнутры, тое, што баліць да гэтай пары. Таму што час апошні твой медыкамент. Мы вельмі спадзяемся, што
з цягам часу ўсё устаканіцца, ўсё будзе так, як мы бачым у снах, як мы марым, і як мы хочам, каб было. Зразумела. Ну вось я так сабе думаю, там такія сложныя стасункі. У гурце сабраліся музыкі з чатырох праектаў. РСП, пятля прыстрасця, мадэль паводзінаў. Што стала вось з'яўляецца тым клеем, які вас разам з'ядноўвае ў адзін сёння калектыў? Это постпанк. Любоў да музыкі. Так, гэта музыка. Хороший клей. Это ж музыка нашага дзяцінства, фактычна. Мы выраслі на гэтым. Мы выраслі на музыцы 80-х. І, па-другое, як бы, што нас аб'ядноўвае, мы з Тимофеем наогул з дзяцінства працуем фактычна ў музыцы разам, супрацоўнічаем. І было шмат праектаў, якіх мы разам ігралі, разам стваралі, і пасля вось такой не зусім вялікай паўзы ў супрацоўніцтве творчым мы зноў разам. І это вельмі цікава. Цікава, як у вас размяркоўваюцца ролі тады? Ну, як бы, вось хто галоўны, не знаю. Ну, Казімір фронтмен. Хто піша музыку, хто піша тэксты. Як вы разам выбіраеце матэрыял, які павінен быць Як творчы яўлены працэс свету? у вас у групе зарганізаваны? Ну, пакуль што ўсё працуе так, што я займаюся тэкстам, я займаюся музыкай, то бок я раблю, можна сказаць, базу, і далей я яе прэзентую ўжо бацьку і рэшце гурта, і мы пачынаем меркаваць над тым, як гэта ператварыць у тую форму, якая бы нам усім падабалася, з якой мы ўсе згодныя. І он ловіць рыбу з Прыпяці, а мы смажым. Можна так сказаць. Мы смажым і прадаем. Дарогу маладым. Абсалютна. Ну, мне вельмі падабаецца вось гэта калабарацыя пакаленняў. Сёння мы, дарэчы, пра гэта размаўлялі з нашай папярэдняй госцяй. Вы кажаце, што постпанк можа склеіць усё. Пра што вы спрачаецеся, дарэчы? Ну, гэта пытанне сэнсу. Вельмі важна, каб некаторыя вобразы былі максімальна ясныя. Каб не было дваякасці нейкай. Это основное, на мой погляд, у творчасці. Творчыя спрэчкі. Выключна творчыя. Ну, але творчыя людзі пра што спрачаюцца? Вось сэнсы. А дзеці, на твою думку, што яшчэ? Ну, до-тире. Пра гармонію. Пра той эмацыйны... Мінор ці мажор. Пра той эмацыйны водгук, які, як бы... Несе гэты пасыл, гэта сэнс. Музыка пакідае словы, пакідае сэнс. Сёння, калі мы слухалі вось у грымёрцы вашу песню, то шмат каму яна трохі нагадала гурт кіно. Вось мы так себе трохі адчулі. Ну, я думаю, што абсалютна добра. Мне трошкі ДДТ нават. І нават ДДТ, вось, кажа Анатоль. Але мы ведаем, што у нас, у беларускіх музыкаў, досыць шмат поспехаў менавіта ў гэтай панк-сцэне. Мы ведаем і Саюз, і Малчат дома, і гэтак далей. А які ваш шлях? Вось, Казімір, што ты намеціў для гурта, что бы вы хотели досягнуть своей музыкой? Есть у вас некие вершины? Ну, у нас довольно амбицыйныя планы. Но мы будем просто імкнуцца у старану того, каб мы як бы дасягалі нейкіх вышыняў. То бок, умоўна кажучы, каб мы зрабілі такі хорошы тур по Еўропе, зрабілі тур, скажем, по Амерыцы. Гэта, можна сказаць, адна з нашых такіх мрояў, амбіцыйных планаў. Ну і вось. Ну і хочацца ваш кліпчык які-небудзь убачыць. Я думаю, такі забаве будзем. Пра што, на які трэк? Гэта наступны пакуль трэк. што сакрэт. У Пакуль скорасці што гэта інтрыга, выйдзе. няхай яна застанецца, але раскрыю трохі сітуацыю. Работа ўжо зробленая і чакае свайго часу. Як хутка прэм'ера? Справа ў тым, што гэта момент псіхалогіі, бо людзі зараз не слухаюць альбомамі музыку. І мы будзем па кропелькі даваць. Я так мяркую, што калі ўсе расслухаюць медыкамент добра, то можна ўжо будзе і прэзентаваць наступную песню, і яна будзе мець назву «Матылі». І менавіта на яе кліп ужо зраблён. Давайте з вами дамовімся, што мы пакажам ваш кліп таксама ў раніцы на Белсаце. Так? Згодныя? Бачыце, дарагія сябры, так што мы вам таксама пакажам гэты кліп, як толькі будзе магчыма, як толькі будзе прэм'ера, так што не пераключайцеся, заставайцеся з намі. З намі былі ўдзельнікі гурта Прыпяць, Казімір, Тимофей, Дзяніс. Дзякуй, што да нас завіталі.
И дякую вам так само. И хочу сказать, что презентация нашего сингла отбудется 13-го, праз тыдзень тому. Не переключайтесь. Не переключайтеся, шукайте у нас Припять 13-го. На Spotify, так, шукайте Припять. Ну, на усіх пляцовках. На усіх пляцовках шукайте Припять. Вудзіце, слухайце і запрашайце сяброў. А мы пераходзім ад музычнага гурта да патаемных гуртоў, якія ў нашай гісторыі былі. Всё пра беларускіх масонаў ведае і раскажа вам Тимох Акудович. Ужо ў 1910 годзе ў Вільні ўзнікла масонская ложа «Еднасць». Яе стварылі нашыя героі, браты Луцкевічы, якія стварылі першую беларускую партыю, утварылі першую беларускую газету з рысункамі «Наша Ніва» і шмат чаго яшчэ. Ага, я заўсёды ведаў, што нашу Ніву стварылі масоны, а назву, што якую прыдумалі хітрушчую, такую аграрную. Ну, фармальна газета стварылася раней, чым масанеры, таму тут трошкі іншае. Важна, што сярод усіх гэтых рэчаў, істотных для фармавання нацыі, браты Луцкевічы, апроч газеты і партыі, выбралі яшчэ і масанерыю, таму што масонская ложа ў Вільні вельмі дапамагала ў развіцці беларускай нацыі і дазваляла шукаць агульную мову з рознымі нацыянальнымі рухамі таго часу. Гэта было вельмі карысна. У 1915 годзе менавіта ў масонскім руху нарадзілася ідэя ўтварэння канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага, дзяржаўнага ўтварэння, дзе маглі б жыць усе нацыі гэтага рэгіёну ў сяброўстве. Масанерыя была, напэўна, апошняй пляцоўкай у нашым рэгіёне напярэдадні вялікай катастрофы, дзе рускія, палякі, літоўцы, беларусы спрабавалі дамовіцца пра агульныя падыходы і пра тое, каб пазбегнуць канфлікта. Але, на жаль, не атрымалася. Вялікая вайна, а пасля і рэвалюцыя раздзялілі тут людзей, а таксама і масонскі рух. Дык што, канец масонаў? Скончыліся са сваімі суполкамі і ложамі. Ну, на тэрыторыі Польшчы масоны засталіся, і там актыўны ўдзел прымалі беларусы. Напрыклад, знакаміты Браніслаў Тарашкевіч. А вось у Савецкім Саюзе відавочна ніякіх масонаў быць не магло, в прынцыпе. Таму адраджэнне масонства ў незалежнай Беларусі пачалося толькі ў 21 стагоддзі. Цяпер існуюць 3 беларускія масонскія ложы, якія прызнаныя масонамі Польшчы, Літвы і Украіны, але, на жаль, не прызнаны расійскімі масонамі. А чаму гэта расейцы не прызналі? Ну, таму што гэта расейцы, традыцыйная гісторыя. Мы, дарэчы, ведаем вялікага майстра вялікай ложы Беларусі. Гэта пісьменнік і журналіст Сергей Дубавец. У адным са сваіх інтэрв'ю ён максімальна вобразна патлумачыў, для чаго патрэбныя масоны. Масонства – гэта электрастанцыя, якая з дапамогай рытуалаў выпрацоўвае энергію братэрскай любові і зараджае гэтай энергіяй, а браты нясуць яе ў вонкавы свет. Так што здымайце шапачкі з фальгі. Для самаўдасканалення яны вам не спатрэбяцца. Андрей, ну што пішуць нашыя гледачы, які гурт іх натхняе? Вось Аліна нешта піша, там адказвае адразу, мабыць, на нейкія запыты. Пра што мараць, пра які канцэрты нашы гледачы? Вось, акрамя вялікага канцэрту на плошчы Незалежнасці, альбо яшчэ дзесьці, якія мы абмяркоўвалі, нашыя гледачы хочуць пабываць на канцэрце ва ўкраінскім Крыме на дзень перамогі Украіны над Расіяй. Таксама вельмі файная, тэматычная была бы... А, дарэчы, здаецца, Бумбокс прадаваў ужо квіткі на канцэрт перамогі. Можна было набыць, так? І калі я не памыляюся. Была такая класная піар-акцыя. І таксама гурт «Антиціла» таксама прадаваў дакладна памятаю. Я пасабіста ў Крыму паслухаў бы «Акіян Эльзы». Файна. А ведаеце што, лепшы канцэрт, які я менавіта быў у сваім жыцці, гэта было в Коктебелі на пляжы канцэрт «Адзін з развітальных» Ляпіс Трубецкі, таго старага яшчэ кананічнага. Слухайце, ну раз ужо пашла такая пляска, я был на канцэрце групы «Кіно». Мне было 17 гадоў, мне сябры падарылі квіток, і я ёсць нават на запісе, который зрабіла праграма «Крок». Мы там все... Это был невероятный концерт. Это не той, который есть еще виды заховались из Минского Динамо стадиона, так? Да. Так что я динозавр. Ветеран року, короче, пастпанк и так далее. Але разве мы сумневы? Я глядел видеозаписи, яны широко там в интернете публикуются, и все распавядают, что там был полный стадион, але там не был полный стадион, напевно. Там была полова стадиона. Ну так. Вось, если ты помнишь, Динамо, центральное табло, и вось гэты сектор, увесь он был салютки.
ну, на градусаў 180 вось ад 360 акружных. А я кіно толькі на касетах слухала. Кіно. Мотала его так на карандаш. Яшчэ я вельмі запомніў, што тады на разагрэве была група «Форпост», которую я тады чуў адзін раз і больш нічого. Таленавітая беларуская група. Першы і апошні «Форпост». Да. А мы трымаем «Форпост» на раніцы, дарагія сябры. Мы вельмі рады, што вы слухаеце шмат беларускай музыкі. Я таксама бачыла, што нашы каментаршчыкі пісалі пра тое, што хацелі паглядзець такі канцэрт усіх тых беларускіх гуртоў, якія з'ехалі з Беларусі. Вось акурат эта кветачка пісала. Зараз у Беларусі мала канцэртаў, і я не хаджу, бо ўсе яе улюбёныя беларускія гурты з'ехалі. Вось, пішуць нам яшчэ пра, ну, это і са мной супадае гэтая думка, што не кажы, Ганна Шаркунова мае свой нейкі шарм. Ну, а хто в этом сумняваўся, калі, бо я нават і не ведаю. Так, вядома, мару схадзіць на фестываль усіх гуртоў, якія ў эміграцыі. Яшчэ лічбы выпіша нам, які цудоўны пачатак эфіру. У нас была музычка, там нагадаю. Нават хуткасць на единицу вернул. Дарэчы, як ён пераставляе хуткасць? Я вось подумала, калі гэта жывы эфір, мы ж не будзем, як бы хутчэй на 15 хвілін пазней просто, альбо прачынаецца не ў 7, а ў 8, вы глядзіце. А я раскажу, дарагія сябры, што у нас на Белсаце таксама будзе больш музыкі, акрамя таго, што мы стараемся і збіраем вам розныя класныя кліпы, паказваем іх у раніцы. Белсат будзе рабіць трансляцыю з фестывалю Тутака, і там можна будзе паслухаць класны канцэрт. Я думаю, што больш раскажам і бліжэй, гэта будзе недзе ў палове ліпеня, так што мы там будзем таксама прысутныя, можна будзе сустрэцца і з нашымі ведаўцамі, таксама будзем запісваць там новыя серыі праграмы, кадляшскія вакацыі. Так што тамака мы тутака сустрэнемся. І тамака, і тутака мы будзем паўсюль. Што яшчэ пішуць? Зачапіліся нашы гледачы за ролик пра беларускія санаторыі, і асабліва іх здзівіла тое, колькі каштуюць гэтыя санаторыі. І пішуць нам, што 270 рублёў за сотні, а это сапраўды я спраўджваў на сайце. У беларускім санаторыі ці недарагавата, пытаюцца яны. Ну, можа быць. Можа быць, для них і прэміяльны санаторый разлічаны не на беларусаў, а на замежнікаў. Гэты кошт стандартнага аднапакаёвага аднамеснага нумару. Без люксу. А я памятаю, у нашай папярэдняй праграме ты паказваў, колькі каштуе круіз беларускі, і там кошты былі таксама не слабыя. Абсалютна. По Лесі там ён быў. Як усе людзі пішуць, хтосьці піша, в санаторый не хочу, лепш паехаць куды-небудзь. Ну, не ведаю. Чаму б і не? На вёску. Самы лепшы санаторый на вёсцы, але каб не працаваць толькі, а есці ж. Галоўнае не ў гародзе. Дачы бульбу, там, цыбульку взяли. Ведаеш, такі гарадняны фітнес. Я скажу, вельмі добра паехаць, вельмі добра адпачываць на дачы, але не працаваць на дачы. Але так не атрымліваецца, ты ведаеш. Ну, пішуць нам, што санаторый гэта вельмі добрая справа, але ж заробкі беларускія, 3-4 дні санаторыя і ўсё. Ну, затое танная камуналка, як мы сёння пачулі, могли пачуць з нашай праграмы. І танныя заробкі. Так. Пенсіянеры ў Беларусі збольшага не могуць дазволіць сабе тыя санаторыі. Але от правда, санаторыі ж разлічаны збольшага, напэўна, для тых, хто хоча здаравіцца, людзей 30+, скажем. Я адчуваю, што людзям сапраўды баліць. Вось столькі пытанняў пра санаторый. Менавіта. Насамрэч, санаторый хорошая вельмі тэма. Хацелася, каб яны былі больш дасяжнымі для ўсіх людзей, каб можна было і здароўе паправіць, і прыехаць, і пенсіянерам, і таксама больш маладым людзям, якія вельмі інтэнсіўна працуюць, як наш Андрэй, які працуе штовыходныя, прыходзіць да вас і да нас са сваімі навінамі соцсетак і сочыць за вашымі каментарамі. І санаторый хорошая рэч, таму што ты можаш за тыдзень атрымаць комплексныя медычныя паслугі і выспацца, і паесці смачнога, і яшчэ схадзіць на нейкі канцэрт. На нейкі канцэрт, і вось на правах супрацоўніка вашага калегі хочу зачытаць апошні каментар. Кветачка піша, што і падтрымлівае цябе мару паглядзець канцэрт Акіяна Эльзы як мага хутчэй. І мы. Обыми мене. Вось вам Акіян Эльза. Не Акіянам Эльзы, але таксама цудоўным украінскім гуртом, і нам было вельмі прыемна, што в гэтыя 2 гадзіны вы правялі разам з намі. А наша раніца стане пачаткам цудоўнай суботы. І мы пачынаем гэты дзень, які раніца, якая пераходзіць дзень з выбітнага украінскага рока, не Акіяна Эльзы, але цудоўнага гурта Hard Kiss. І таму нашыя словы падтрымання нашым сябрам, украінцам, мужнаму украінскаму народу. Слава Украіне, жыве Беларусь, глядзі музыку і застаемся з Белсатам.